Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Кася, а навошта ти куртку ды шапку начапіла? Змерзла? Думаю, Кася кудись собралася з самої раниці. Правильно, Потапчик, і тебе запрошаю з собою. А я? А ти застанешся з глядачами. Треба ж комусь доброранок вести. Кася, а куди тобі так терміново спотребилося? У лес. Кася, дик у лісі яще темно. Вось тому я і запрошаю з собою Потапа, каб не страшно не було. А що ти собралася робити у лісі з самої раниці? Хочу здивить глядачів доброранка. Чим? Своєю храбростю? Да и при чем тут храбрость? Я хочу, покуль іде программа, збегать у лес и привезти оттуль нового сябра. Нічого не розумію. Кася, що гэта за сябры з самої раниці бігають по лісі? Вельми симпатичные. Сами поглядите. На здымку хлопчик і маленькая оленяня. Але з чого ти вирішила, що яны сустреліся у лісі? Да я прочитала историю знайомства гэтых малых. Ого! Кася, розкажи! Цікаво! Калі ласка, мама Стефані з маленьким сином Домініком адпачывалі ў доміку побач з лесам. Стефані займалася справамі, а Домінік бегаў недзе каля доміка. А потым вярнуўся дадому з новым сябрам. Ну і ну! Оленяня згадзілася пайсці з хлопчыкам у госці. Менавіта! Домінік сустрэў новага сябра недзе паблізу ад доміка і збіраўся пачаставаць яго кашай. Ого, який сяброўскі хлопчик! І што адбылося потым? Сябры пагулялі, і мама папрасіла сына адвезці малога назад у лес. А Домінік паслухаўся і не капрызіў. Ён жа, напэўна, хацеў, каб оленяня стала яго гадаванцам. Хацеў, але мама растлумачыла Домініку, што оленяня недзе таксама чакае матуля і хвалюецца. Кранальная гісторыя. Дык і я хочу стаць удзельніцай такой же кранальнай гісторыі. Пойдзем, Потапчык, прывядзём якога-небудзь ляснога жыхара да нас, у пакойчык. Кася, ты думаешь, лясных жыхароў так проста сустрэць? Да таго ж у нас паблізу лесу няма. Ну, знойдзеш ты кагосьці. Як прывязеш у добраранак? На аўтобусе? Пра гэта я не падумала. Значыць, прывезці да нас ляснога жыхара не атрымаецца? А я так хацела здзівіць гледачоў. Кася, мы і так заўсёды здараемся здзіўляць гледачоў. Вось, напрыклад, зараз ты расказала вельмі цікавую гісторыю. Лічыце, гісторыі дастаткова? Вядома, Кася. Да таго ж лясным жыхарам было б няўтульна ў нашым пакойчыку. Няхай яны застаюцца ў лесе. Ну добра, няхай застаюцца. Але я ўсё роўна хачу, каб да нас хтосьці завітаў у госці. Зараз жа. Калі ты так хочаш, Кася, я зараз жа запрашу да нас у госці герояў мультыплікацыйных. Падыходзіць? Падыходзіць. Глядзі мультфільм, сябры. А зараз што будзем рабіць? Ха-ха, усміхацца. О, гэты занятак нам падабаецца. Толькі спачатку адкажыце на пытанне. Як вы лічыце, хто больш за ўсё любіць рабіць селфі? Гэта калі здымаеш сам сябе? Я упэўнена, што самую вялікую колькасць селфі робяць дзяўчынкі. Пагаджуся з Касяй. А я вас зараз пазнаёмлю з аматарам селфі з жывёльнага свету. Цікава, хто гэта такі? Паўлін? Папугай? Кася, ніколі не здагадаешся, бо рабіць селфі спадабалася даволі суроваму драпежніку. Ого, складана паверыць. Лепш адзін раз убачыць, чым 100 разоў пачуць. Глядзіце! Ой, не магу! Сур'ёзны мішка, а дуре перад камерай як маленькі. Дарэчы, а дзе ён узяў фотоапарат? У лесе. На самой справе гэта не фотоапарат, а фотопастка. Іх устанаўліваюць, каб сачыць за жывёламі, напрыклад, у запаведніках. З дапамогай такіх фотопастак супрацоўнікі запаведнікаў атрымліваюць кадры дзікіх жывёл і выяўляюць тых, каму патрэбна дапамога. Так, Потап,
Дык вось, супрацоўнікі аднаго з запаведнікаў праверылі фотапастку і выявілі, што 400 з амаль 600 здымкаў належаць цікаўнаму мядзведзю. Ну і ну! Нават самым вялікім аматарам селфі складана пасапернічаць з такім вынікам. Супрацоўнікі распавялі, што раней ні адна жывёла так моцна не захаплялася здымкай селфі. А Мішка ведае, як трэба пазіраваць. У яго цудоўна атрымліваецца. Ага, ён быццам сапраўдная фотамадэль. Ой, як смешна! А навошта ён зрабіў столькі здымкаў? На самой справе касалапаму проста было вельмі цікава. Вось ён і правёў доўгі час каля фотапасткі. Таму і атрымалася столькі фота. Вельмі фотагенічны Мішка. Яму трэба было б здымацца ў кіно. Я б такое кіно з задавальненнем паглядзела. Магчыма, кагосьці з рэжысёраў і зацікавіць такі прывабны акцёр. Будзем чакаць. А зараз мыцік, сябры. Уключаю. Кася, што здарылася? Хлопчыкі, я засумавала. Ой, не, гэта катастрофа. Кася, ты ж была ў добрым настроі. Была, але ўспомніла, што восень зусім хутка скончыцца. І што? А як што? Прыйдзе зіма, холодная, снежная. І вельмі вясёлая. Будзем разам катацца на лыжах, на каньках, ляпіць снегавікоў. Гэта можна. А вось падарожнічаць зімой складана, холадна. Кася, няма прычын для суму. У нас ёсць магчымасць віртуальных падарожжаў. Ой, а я і забылася. Гэта ты вінаваты, разумнік. У чым гэта я вінаваты? У тым, што мы даўно нікуды не ляталі. Так што давай зараз жа арганізуй нам падарожжа. Вельмі цікавае і незвычайнае. Лесік, давай, я ў цябе веру. І правільна робіш, Патап, бо мы ляцім у вельмі цікавую краіну – Японію. Менавіта тут, між іншым, адкрыліся першыя кота-кафе. А гэта кафе, дзе можна не толькі перакусіць, але і пасябраваць з коцікамі. Ой, мне яны вельмі падабаюцца. Тады ўпэўнены, Кася, табе спадабаецца і кота-атэль. Ого! Там можна жыць у нумары з пухнатым гадаванцам? Сказаць дакладней, гадаванцы там гаспадары. Можна падсяліцца на некаторы час у нумар да вусатага паласатага. Цудоўная ідэя для тых людзей, якім падабаюцца каты, але няма магчымасці трымаць жывёлу дома. Усе коцікі супрацоўнікі атэля вельмі дружалюбныя, і яны там літаральна паўсюль. Як цудоўна! Коцікаў многа не бывае. Пухнатых гаспадароў можна частаваць спецыяльным кормам і гуляць з імі. Лесік, а калі котик і чалавек так пасябруюць, што не захочуць раставацца? Чалавек можа запрасіць кота стаць яго гадаванцам і забраць сябра дадому. І так пухнатыя аказваюцца ў сям'і. Здорава! Ой, не! Мне нельга наведваць такі атэль. Кася, чаму? Таму што я захацела б забраць усіх коцікаў з сабой. А гэтага ніхто б не дазволіў, Кася. Кожны жадаючы ўзяць гадаванца праходзіць сур'ёзную праверку і павінен даказаць, што ў яго ёсць магчымасць стварыць для жывёлы вельмі добрыя ўмовы. Нічога, тады я вырасту і адкрыю свой кота-атэль, і будзе ў мяне мноства коцікаў. Добры план, Кася. Гэта цудоўны спосаб дапамагаць і людзям, і жывёлам. Лесік, ты малайчына. Прыемна цябе гэта чуць. Ты канчаткова выправіў мой настрой. І я хачу сваім добрым настроем падзяліцца. І як плануеш гэта зрабіць? Уключу ўсім чарговы ранішні мультфільм. Дзякуй, Кася. Глядзім, сябры. А зараз час развітвацца. Сябры, няхай ваш сённяшні дзень пройдзе цікава. Паспяхова. І абавязкова весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Ага!
Не проспите!